Добрый вечер, друзья! Вы смотрите «Горячий комментарий», и этот эфир проведу вам я, Екатерина Иерусалимская. А прежде чем перейти к обсуждению темы, попрошу вас поставить лайк. Это помогает продвигать наш канал в YouTube. Помочь нашей работе можно также с помощью QR-кода, который вы видите сейчас на своих экранах. Ну и не забывайте про вопросы в чате трансляции, которые вы можете задавать нашим гостям. Ну а мы начинаем. Дональд Трамп и Си Цзиньпин пытаются перезапустить отношения с США и Китаем, несмотря на угрозу нового конфликта вокруг Тайваня. Американский президент приехал в Пекин впервые почти за 10 лет и привез с собой крупнейших бизнесменов США. В делегации Илон Маск, глава Apple Тим Кук и руководители крупнейших американских корпораций. Вашингтон рассчитывает вернуть американским компаниям более свободный доступ к китайскому рынку. А Пекин показывает готовность к диалогу на фоне войны на Ближнем Востоке и торгового противостояния США. После переговоров обе стороны сделали максимально позитивные заявления. Трамп сказал, что отношения двух стран сейчас лучше, чем когда-либо. Си Цзиньпин назвал встречу новой вехой, но предупредил, что вопрос Тайваня может привести страны к прямому конфликту. При этом стороны уже обсуждают не только торговлю, но и Иран, поставки нефти, искусственный интеллект и контроль над ключевыми технологиями. Отдельный вопрос касается компании NVIDIA, которая зависит от поставок тайваньских полупроводников и добивается разрешения на продажу своих чипов в Китай. Насколько реальна новая разрядка между Вашингтоном и Пекином, и могут ли экономические интересы остановить конфликт вокруг Тайваня, обсудим с политическим обозревателем «Радио Свобода» Виталием Цыганковым. Он уже у нас на связи. Виталий, здравствуйте. Привет, Аня, добрый вечер. Добрый вечер. Трамп приехал в Пекин вместе с крупнейшими американскими бизнесменами. Еще до встречи с Си Цзиньпином говорил прежде всего про экономику и сделки. Но если смотреть шире, то какая главная цель этого визита, как вы считаете? Ну, визит, безумоўна, давно был прызначаны, нават ён ужо пераносіўся фактычна некалькі разоў. Так што ўжо далей было сорамна яго пераносіць, бо Трамп был занят Іранам, і в той момант ваенных дзеянняў было не вельмі прыемна праводзіць такі візіт. Нарэшце ён ажыццявіўся, гэта, можна сказаць, першы прыезд Трампа в Кітай пасля яго, ну, на гэтым яго тэрміне. Ён ездзіў туды падчас свайго першага тэрміна прэзідэнцкага ў 17-м годзе, так што гэта, безумоўна, даволі вялікая падзея. Вось просто по вызначению, так сказать, by default. Ну, тое, што Трамп прывёз бізнесоўцаў, кажа пра тое, што сапраўды ён хацеў сканцэнтравацца менавіта, ну, паказаць свайму электарату, грамадству міжнароднаму, што вось перш за ўсё будзем разбіраць нейкія эканамічныя, взаемавыгадныя пытанні, будзем гаварыць там пра рэдказёмныя металы, гэта адна з тэмаў, будзем гаварыць пра нафту, ну, напрыклад, будем ясно говорить там и про Тайвань, может быть, но он хотел сконцентрироваться больше на таких больш прыемных пытаннях менавіта экономики, доступа американской сельскохозяйственной продукции и іншага американской технологии на китайский рынок. То, что, ну, на сегодня больше, скажем так, хвалюе менавіта американского выборщика и по магчымасці, скажем, позбегать нейкіх рэзкіх пытанняў. Можна сказать, что по выніках двух дзён, калі нічога так асабліва ніякага, ну, публічнага канфлікта, там, ну, сваркі, не кажучи уже про рознагалоссю, не вылілася, можна сказаць, што хаця бы то, што вот не адбылося ніякай сваркі, ніякага правалу, то гэтым цэлым візіт удаўся. І на сёння можна, я бы так сказал парадоксальна, што на сёння вот нават стабілізацыя адносінаў з Кітаем, вот менавіта на фоне не самой удалой, як лічыць большасць аналітыкаў і палітыкаў сусветных, не самой удалой дзейнасці аперацыі США і Ізраіля в Іране, вот гэта стабільнасць, стабілізацыя адносінаў з Кітаем, магчыма, Вашингтону нават патрэбна больш, чым Пекіну. Вот я так скажу коротко, далей буду отказывать на ваше наступное питание. Ну да, Виталий, соглашусь, вот многие уже шутят в интернете, я вот проследила соцсети, что как раз-таки это Дональд Трамп поехал к Си Цзиньпину на поклон. Это Трампу нужна помощь китайского лидера. И вот почему-то, как вы уже упомянули ранее, да, 10 лет он не был в Китае, тут резко приехал. Почему, вот, как вы считаете, именно сейчас стороны решили сесть за стол переговоров?
Ну, паўтаруся, скажу, візіт был загадзя запланаваны, не тое, што гэта было адбылося там нейкім надзвычайным рэжыме. Але ну ясна, што сусветная прэса не вельмі спрыяльная для Трампа, і тое, што можна, вот што вы сказалі, можна яшчэ шмат чаго крытычнага прачытаць, хаця ну даволі нават амерыканская, ну скажем, прадэмакратычная прэса, умоўна скажем, апазіцыйная да Трампа, яна даволі так памяркоўна апісвае гэты візіт, она адзначае, што так віталі китайцы Трампа, но то, что ён любіць по самому широкім маштабе, там вот бачым все гэтыя умоўнасці, все гэты протокол, ну ясно, кого ж яшчэ так вітаць, як не прэзідэнта найбуйнейшай, наймацнейшай у свеце краіны. Трамп сваю чаргу таксама у сваім стылі ён гаварыў там шмат прыемных словаў кітайскім таварышам, таких ліслівых словаў. Ну з гэтага з іншага пункту гледжання гэта ягоны стиль. Я абсолютно не выключаю, что там, приехавши в Америку, окажется, что все-таки по многих пытаниях ніякай дамоўленасці няма, а супярэчнасці працягваюцца, але безумоўна, як такія салідныя лідары, яны не сталі гэта выплёскиваць куды-нибудь на паверхню. Як цікавы был момент, что Илон Маск там пачаў нешта гаварыць журналістам, паспеў сказаць, что вот классный был визит, и літаральна хотел, может, еще нешта рассказать, а дзяржсекретарь Рубио взял его под ручку и увёл, не трэба нам лишних словаў. Так что, конечно, некие супярэчнасці яны не здымуцца, стаўленне да Тайваня. Я так вот в вашем сюжете прогучала, что ледь не там нагнетается. Да нет, ситуация вокруг Тайваня, кольки я живу и кольки занимаюсь анализом политики, она заўсёды была напруженной. И то, что вот зараз Китай может напасть на Тайвань, это раз в 2-3 годы всплывае постоянно, апошние годов 20, калі Китай уже узмацнился. Тайвань якраз там гэтыя полуправаднікі, Тайвань патрэбны ўсяму свету. З аднаго боку, навошта Китаю так гвалтоўна заваёўваць праз супраціў Амерыкі, а з іншага боку, ну там жа можа все адбыцца і добраахвотна. Там такая палітычная барацьба, што одна партыя она фактычна выступае за аб'яднанне з Китаем, другая партыя за незалежнасць. Все гэта можа быць самому мацерыковым, як называюць его Китаю, прасцей было бы дачакацца, калі фрукт упадзе да ног без всякага канфлікту і без всякага. Хотя и тут, конечно, Америка будзе незадаволена и, магчыма, захочет запярэчыць этому варианту. Ну вот, да, как вы уже сказали, если смотреть на тон заявлений после встречи сегодня, по крайней мере на камеры, кажется, что такая некая оттепель происходит между Китаем и США. Но вот если два лидера действительно начнут лучше договариваться, например, по Ближнему Востоку, может ли это изменить мировую политику в целом? Ну, ёсць такія рэчы, которые сапраўды два лідары могуць чагосьці дасягнуць в сілу сваіх адносінаў ці в сілу нейкага моманта. Зараз момант, калі кажу, і Китаю, калі не хочется ему нарываться на открытый конфликт США, ну а США, ну не то что ослабленному, а который тратил шмат ресурсов в войне с Ираном и на іншых, так сказать, международных неких трибунах, то не хочется нарываться еще с Китаем, хочется стабильности, такой стабилизации адносін, я бы так сказал, стабилизации дачынення. Гэта вось был взаемный интерес, які ён і ажыццявіўся падчас гэтага візіту. Іншая справа, што ну яны не могуць вырашыць тыя пытанні, якія завіслі з тым же Іранам. Ну, не думаю, прогучала, што Трамп заявіў, я думаю, калі ён заявіў, то это сапраўды, он не будзе гаварыць то, чаго не было. В дадзеным выпадку, паколькі это ну, неёмка будзе перед китайскімі партнёрамі, заявіў, што Китай паабяцаў не пастаўляць зброі Ірану. Я думаю, гэта Китай мог паабяцаць, паколькі ён можа, ну, скажем, па-першае, бачыць, што Іран і так сопротивляецца, па-другое, знаходзіць нейкія такія шляхі, он асабліва калі пачалася ну, вайна в Іране, ні Расія, ні Кітай нічым асабліва яму не дапамагалі, глядзелі, чым скончыцца. Так што гэта ну, цалкам такая паводзіны даволі для Пекіна звыклыя. Іншая справа, што Кітай, ну, вот як зараз можа нават перабольшваць гэты эфект, ён, ну, тое, што это ж нібыта славутая гэта ну, прыказка ці метафора, она ж нібыта кітайская, што сидзець на беразе рекі і глядзець, як проплывают трупы твоих ворогов. Это, по-моему, как раз китайская мудрость. Вот приблизно так Китай зараз назирая за тем, что Америка вязалась в Иране разом с Израилем. Израилю это, конечно, треба, но Америце это не особливо-то и треба, как мне здаецца.
Вось. І Кітай з задавальненнем, паціраючы рукі, глядзіць, колькі Амерыка траціць там рэсурсаў, і калі будуць прасіць Кітай неяк паўплываць на Іран, каб хоць нейкім чынам замірыць. Ну, Трамп заявіў, што мы без Китая неяк рашым іранскае пытанне тым ці іншым чынам, маецца на ўвазе ці ваенным, ці дыпламатычным. Ну, але калі іранцы ўпруцца, магчыма, прыйдзецца ісці то, што называецца, на паклон да Китая, прасіць пасаредніцтва. Виталий, для США тема Украины остается одной из ключевых во внешней политике, а Китай при этом сохраняет тесные отношения с Россией. Насколько украинский вопрос вообще мог быть частью сегодняшних переговоров, даже если публично о нем почти не говорили? Да, гэта можна заўважыць, ну, все, што я прасачыў, рыхтуючыся да нашага эфіра і пішучы там свае каментары в іншыя СМІ, што ну, не было просто этого слова, ні Расія, ні Украіна не гучала ва ўсіх афіцыйных паведамленнях. Што яны гаварылі ўнутры, мы не ведаем, сыходзім з таго, што пакуль нам паведамілі. Можна сказаць толькі нейкія стратэгічныя рэчы, што для России, ну, будем говорить так выпукло, резко, для России больше выгодно, коли США на контракт с Китаем, коли они, скажем, соперники, коли они спаборничают, тады Россия, роль России, как молодшего брата на дадзены момент, уже давно, годов, может быть, 15-20, такая роль поменялась, и нават даўжэй. И Китай больш магутная, Россия его молодший брат в противостоянии с Западом. Калі нема противостояния, так и гэта, скажем, роль России для Китая понижается. Вось. И такое уж явное замерение России с Китаем, США с Китаем, России это безумовно не сподобается. Это будет им зубны боль, что ж рабіць, а як же мы теперь с Китаем, а тут ён дапамагае и во всех сенсах, а тут, калі гэта будет, так сказать, такая новая двойка, по-першае, ну, Россия будет адчуваць себе, что ее сапраўды в другі эшелон держав, ну, скажем, не першых держав отогнали, хотя она там и ёсць на сёння де-факто, но они гэта не хочуць, можа, некаторые прызнаваць. И поэтому им бы вот полная мир и дружба в адносінах США и Китая им бы явно не сподобалась. То бок тады стратегічная роля России як помощник Китая у борьбе с США, ну, нейкая идеологичная, неважно, военной, конечно, у противазе, скажем так, не борьбе, у противазе США, яна меняется. Тому Россия, конечно, за гэтым сочыць. Плюс мы ведаем, что Китай все гэтыя гады войны вельмі, ну, осторожно, он боялся американских другасных санкций, як тых, кто, ну, може потрапіць пад другасныя санкцыі за дапамогу России. Разом з тым Китай дапамагаў нейкім чынам России, закупляў, ну, рабіў это то, что дазволена, то, что не выходит санкции, то, что легально. Никто там не может забараніць, там, пакуль купляе Китай российский газ, там специально же побудовали газопровод туда и так далее. Але менавіта калі Китай застаецца адзіным покупником, калі Европа адмовілася ад закупки российского газа и нафты, то Китай може выкручивать руки России и по ценах, и по умовах, и там, ну, наколькі я читал экономистов, умовы продажу этого российского газа вельмі невыгодные стали для России, паколькі Китай, як такі адзіны покупник на фоне санкций, поводится еще больше нахабно в адносінах з Россией. Так что, ну, вось такі приблизно геополитичный расклад в дадзеным выпадку. Но вот все же, может ли нынешняя встреча с Трампом как-то спровоцировать Китай дистанцироваться от России ввиду того, что вот есть какие-то цели по сближению с США, и эта сторона более выгодная для Китая? Слухайте, ну там, я не скажу докладно дату, но скоро ж намечены визит Путина в Китай. І ён явно поедзе штосьці ўжо прапановаць, арыентуючыся на вынікі візіту, якія будуць асэнсаваныя, якія будуць больш вядомыя вынікі візіту Трампа в Китай. І тым больш там будзе, скажем, налажена нейкая, як я называю, стабілізацыя адносінаў Расіі, США и Китая, тем больше Россия будет имкнуться вплещиться в эту двойку, пропоновать нечто такое Китаю, сказать, что, глядите, я вот могу тебе дать еще больше, чем эти клятые американские империалисты. И вот от этого будет залежать шмат. То бок Россия, ну, прагнется, мне здаецца, еще больше, каб подкрэсліць свою важность для Китая. Ну, асабліва зараз, на фоне того, что у іх пачынаецца в России, я думаю, все мы гэта ведаем, не трэба разжевывать и в экономице, и в социальной сфере, и падение рейтингу Путина, и падение, ну, скажем так, рейтингу войны.
Вось, і невядома, да якіх наступстваў гэта яшчэ прывядзе, там уже адкрыта гаворыць пра магчымыя там перавароты, всё такое. Всё гэта можа быць далёка пакуль ад рэчаіснасці, але ў всяком разе паказальна, што вот нават у 26-м годзе все это закрутилось, все это пошло. И Россия, ну, як она уже так вот улада трошки, ну, скажем так, ослабевая, на гэтым фоне она, конечно, на кого еще абаперціся, як не на Китай, паколькі, ну, Трамп, безумоўно, для России, ну, не з'яўляецца надзейным там союзнікам. Яны разумеюць, што ён пераследуе перш за ўсё свае інтарэсы. Яны разумеюць, што ён не хоча цалкам аддаць Россию Китаю, але ну пры гэтым ён не будзе там ім шмат дарыць, і так ён як бы лічыць ужо пакружана на Путина, што Путин его в украінскім пытанні, так сказать, не пашоў на перамір'е, што Путин его ну нейкім чынам спрабуе надурыць. Мы памятаем, як Трамп гаварыў брытанскаму каралю, што он Путин стал ненормальный, он войны хоча, я это не чакаў такога. То бок, ну, нельга сказаць, што вот калі што ў Расіі ёсць выбар там Кітай ці ЗША. Нет, фактычна толькі Кітай. Ну вот мы видим, да, Трамп целую тяжелую артиллерию с собой привез, бизнесменов, глав, да, корпораций крупных, и приедет Путин. Вот что Путину? У Путина есть что предложить Китаю в противовес США, и есть ли что-то более важное и весомое, чем у Трампа? Ну, традыцыйна калісьці Расія прадавала там пеньку, пенька, потым дрэва. Ну, вот он может с собой, там сказать, ведерко нафты привезти как символ чегось. Вот Лукашенко бульбу возил в Москву, ну, а Путин ведерко, там, чайничек нафты, там может привезти некий, скажем, сувенирный, сказать, что вот больше дозволим, больше родовищу дадим вам, не клятым американцам, за якими не отрымалось, а вам, китайцам, дозволим еще больше возить нашего леса, там, дозволим заселяться китайцам на далекий ўсход. Ну, я толькі так это бачу. Ён же не можа прапанаваць ему там нейкія тэхналогіі там ці яшчэ што-небудзь. Зараз уже ну, не толькі Захад, і Кітай сам з'яўляецца пастаўшчыком тэхналогій па ўсім свеце. Кітайцы, як вот они де-факто позбавились от коммунистического кіравання, хотя компартия есть, але это уже, конечно, капиталистичная компартия. Китайцы люди с высоким интеллектом, ну, паводле даследаванняў менавіта ўсходняя Азія, самый высокий интеллект — это Китай, Корея, Япония, Вьетнам, вот этот регион. Вот. Мы ведаем, там все олимпиады в США выигрывают китайские, ну, американцы китайского походження, мы бачим такие мемы в соцсетках. То бок яны вот за апошнія гадоў рынкавай эканомікі змаглі праявіць свой інтэлект, а уж в дыпламатыі і в уменні, скажем, добівацца чагосьці в долгую, ну, гэта у іх тысячагадовая гісторыя. Так што яны, не будучи там, не заяўляючы нічога пра Расію, там, мы вас там пакараем, ці яшчэ што-небудзь, ціхенька яны будуць прасоўваць свае інтарэсы, ціхенька яны будуць ажыццяўляць все больше контроль над Россией. Мне так это бачится. Виталий, а как вы оцениваете эффективность тарифной политики Дональда Трампа, вот пошлинами торговыми еще недавно шантажировал Китай, Трамп? Что сейчас? Все, договорились, все в порядке, друзья? Ну, можно сказать так, бо калі Трамп пачынаў, і калі людзі там, можа быць, па сваіх палітычных перакананнях ці эмацыйнаму складу розуму там гаварылі там ідыёт і все такое, нічога не разумее. Ну, это его такі стыль. Ён сапраўды вносіў нейкія такія нереалістычныя тарыфы, але потым выніку па кожнай краіне, аказвалось, прыходзілі да больш-менш реалістычнага пагаднення, ну і все-таки тарифы былі больш, ну, на карысць ЗША, то есть он падвышаў для розных краінаў. Ну вот зараз, напрыклад, там для Европы подвысил, для Германии немецкая автомобильная промысловость просто взвыла, паколькі, ну, она вымушана платить, несе страты, а что Америка атрымлівае грошы. Ну, то бок с Китаем так, конечно, таксама в стиле Трампа ён загнул, але, ну, такі ўжо занадта радыкальны вариант не прайшоў, па нейкай сярэдзіне не дамовіліся. Справа тым, што Китай же это, ну, сусветны завод, сусветная промысловасць робіцца в Китае.
і в этом сэнсе ну немагчыма, скажем, пазбавіцца кітайскіх тавараў на сёння. Это будзе просто крызіс нават в Амерыцы. Як адна там журналістка яшчэ за Трампа, далёка до Трампа, спрабавала знайсці што-нибудь амерыканскае в амерыканскіх крамах. Это ей цяжка было, все было китайское. Так что, ну, зусім такая тарифная война с Китаем шашки наголо не прошла. Может, и не может пройти, настолько могутный теперь Китай, настолько от него Америка залежная. Ну, может пройти некий средний вариант. И я думаю, раз Трамп привез столько бизнесменов, конечно, размова было про больший доступ до китайского рынка. Как не только вы нам, а и мы к вам как могли привести не только краденые технологии, а и свои официальные технологии принести, как вы их купляли официально. Что ж, Виталий, спасибо за ваш глубокий анализ. Всего доброго, до свидания. Дякую. Виталий Цыганков, политический обозреватель «Радио Свободы», был у нас на связи. Обсудили визит Трампа в Пекин. Еще будет продолжаться. Визит не закончен. В общем, продолжим следить. Вы, как всегда, подписывайтесь, если не подписаны, потому что в воскресенье продолжим обсуждать тему также в эфире. Если этот эфир, друзья, был для вас полезным, поддержите нас лайком или комментарием. Это помогает каналу расти и находить новых зрителей. Напомню, что поддержать нашу работу можно на Патреоне. Достаточно отсканировать QR-код, который сейчас на вашем экране. А уже в 9 вечера не пропустите новый выпуск новостей регионов. Я же с вами прощаюсь. Всем хорошего вечера и живи Беларусь!